Ёсць прыгожая традыцыя слова на спакойную ноч, а можа на добры дзень, залежна калі хто гэта паслухае. Сёння хочу з вами падзяліцца двумя такімі думкамі. Адна гэта гісторыя, якую ўжо можа некаторыя ведаюць, але вельмі яна мне падабаецца, бо заставляе задумацца, асабліва ў сённяшнім часе, калі мы так часта губляем контакт вачыма. Не слухаем, не уважліва слухаем, альбо ўвогуле не глядзім адзін аднаму ў вочы. Маленькі хлопчык, вярнуўшыся са школы, прыйшоў да матулі і кажа: «Мама, я хочу табе штосьці расказаць». А мамуля, вядома, як заўсёды, шмат працы, шмат прыгатаванняў, парадкаванняў. І яна кажа: «Добра, кажы, што ты хочаш мне сказаць, сыночак», і займаецца сваімі справамі. Маленькі гэты хлопчык сходзіць з аднаго боку, з другога боку: «Ну, мама, ну паслухай мяне». «Добра, сыночак, кажы, я цябе слухаю», і занята сваімі справамі. В канцы канцоў, трошкі раззлаваўшыся, гэты малы хлопчык кажа: «Мама, ну паслухай мяне вачыма». Простыя рэчы, але вельмі глыбокія, вельмі важныя. Мы можам слухаць вушыма, а не бачыць твары іншага чалавека. І гэта думка яшчэ мне падсказала іншую думку. Каго мы можам паслухаць вачыма? Гэта тое, што напісана ў кнізе. І хачу вас сёння запрасіць звярнуць свой позірк да самай важнай кнігі. Гэта Святое Пісанне. Бог, можа, кожнаму на вушка сёння якраз кажа: «Паслухай мяне вачыма, прачытай тое сваімі вачыма, што я да цябе напісаў». І сёння якраз мая думка, мае словы для кожнага – гэта тое, што кажа Бог. І не толькі думка, таксама заданне прачытаць гэты урывак. Паслухай вачыма, прачытай сваімі вачыма, адшукай у Святым Пісанні. Бог сёння хоча сказаць табе некалькі слоў. Сябры, захоўваючы таксама традыцыю векавую, можна сказаць, і тое, што нам заставіў святы Ян Боско, гэта «Прывітай, Марыя». І хочу сёння з вами разам памаліцца гэта «Прывітай, Марыя» ў інтэнцыі, каб захаваць чыстымі нашыя сэрцы, каб пазбегнуць цяжкіх смяротных грахоў і таксама пазбягаць дрэнных кампаній, дрэнных сяброў. Запрашаю до супольнай малітвы. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амінь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты між жанчинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты між жанчинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты між жанчинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Мария, успомога християнам, молися за нас. У духу детей Божьих примите благословение Пана. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амінь. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. До побачення.